Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа адкрыўся 21 лістапада 1926 года, і ў гэтым годзе мы святкуем сваё стагоддзе. Неверагодна знакавая дата не толькі для нашага тэатра, для нашай трупы, для гісторыі тэатра, але я ўпэўнены для ўсяго мастацтва Беларусі. Таму што наш тэатр унікален у першую чаргу тым, што гэта адзіны нацыянальны калектыў са статусам, высокім статусам нацыянальны, які працуе не ў Мінску. Все астатнія нацыянальныя ў Мінску. А мы змаглі заслужыць сваёй творчасцю, творчасць наших артыстаў, рэжысёраў, мастакоў-пастаноўшчыкаў, кампазітараў, вось гэтае высокае званне, і стараемся яго несці і падтрымліваць. У чым унікальнасць? Ну, усё жыццё тэатру, усю яго гісторыю, у тэатры галоўнымі былі артысты. І заўсёды тэатр выдзяляўся менавіта яркімі акцёрскімі вобразамі, яркімі артыстамі, якія заслугоўвалі кожным сваім спектаклем, кожным выхадам на сцэну вось гэтае высокае званне беларускага мастацтва. Я ўпэўнены ў тым, што і зараз амалоджваецца трупа, і старэйшыя артысты перадаюць свае веды і навыкі і прафесіяналізм маладым, і гэтым і ёсць радасць нашага тэатра, гэтай сувязь пакаленняў, у тым, што кожны у тэатры, які жыве тут, служыць, адчувае сябе такім чалавекам, які не проста так тут знаходзіцца. Няма выпадковых людзей у тэатры. Ёсць у тэатры людзі, якія хочуць тут жыць, хочуць тут любіць і высока, радасна, годна нясуць высокае званне коласаўца.